хапяешь. Добрый день. Вітання, сябры. Зноў з вами еш, пакуль не запяеш, Іван Кірчук. Сяжук Марков. Так, і Іван Іванович, пра што сёння будзеце Ну, размаўляць? вось маю пояс, хочу распавесці пра зачараванае вяселле. Пра зачараваныя вяселлі? Так. Ну, пакуль вы будзеце распавядаць пра зачараваныя вяселлі, я сёння прыгатую для нас, для вас мясныя рулетики з яблыкам і хрэнам. О, вось. Ну, я такія не мы спрабаваў. ўжо неяк калі гатавалі шчупака з хрэнам, гэта атрымалася вельмі смачна. І тут я думаю, што будзе таксама смаката. Нам спачатку трэба падзяліць мяса на кавалачкі і яго добра адбіць. Ну, Пачынаю. паданне. Ну, па-першае, хочу яшчэ адразу сказаць так, што калі быў у экспедыцыях, то бабулі або і дзядулі мне распавядалі, што у старадаўнія часы, зараз ты не ведаю, чалавек мог ператварыцца не толькі ў ваўка, мог у птушку, мог ператварыцца ў розныя істоты, нават у нежывыя нейкія рэчы. У камень, напрыклад. Мо камень, калі трэба было яму недзе схавацца, відаць, так? Але вось трымаю пояс і ўспамінаю такое апавяданне, што у адной вёсцы дзеўчына забылася запрасіць суседку на вяселле, а тая была ведзьмай. І яна прыйшла і кажа: так, вы яшчэ мяне ўспомніце. І паклала на парог той хаты, дзе было вяселле, свой пояс. Але не гэты, не палохайцеся, бо там быў нейкі зачараваны пояс. Яна прашаптала замову. І калі маладыя выходзілі з хаты, пераступілі праз гэты пояс, яны ператварыліся ў ваўка і ваўчыцу. О, Але не толькі яны, а яшчэ ж за імі ішлі дружкі, хлопцы, і яны ўсе ў гэтых сваіх строях, у каго кветачкі былі, у каго былі там стужачкі, таксама ператварыліся ў ваўкоў. Цэлая зграя. атрымалася зграя. Завылі яны і паляцелі. А яна сказала: 7 гадоў будзеце ваўкамі. Што яны ели, невядома, таму што, распавядаючы і пытаючыся ў бабуль у іншых нейкіх экспедыцыях, яны казалі, што пераварацень — гэта воўк, ён не есць падалі, як, будзем казаць, як воўк. Ён шукае рэшткі ежы некай чалавечай. Чалавечай? Так. Ён вые, ён плача па-свойму, яго можна адразу пазнаць, што гэта не сапраўдны воўк. Чалавечы енк такі Так. атрымліваецца. І вось 7 гадоў недзе гэтыя ваўкі лёталі, праз 7 гадоў зноў прыйшлі пад вакно гэтай ведзьмы, селі і чакаюць. А яна апранула вывернутый кажух, узяла ў рукі свой пояс, паклала кожнаму на галаву, прашаптала замову, і гэтыя госці зноў ператварыліся ў людзей. Толькі адзенне на іх было ўжо вельмі такое старое, барванае, бо за 7 гадоў Лахмотці. у лахмотцях яны былі. Ну, вось, я не перашкаджаў пакуль. Ну. Я казаў уже, што нам трэба добра Адбіць. адбіць наше мяса. Ось так. Один готовы, другі. О. Ну, Іван Іванович, а ви самі вірите у те, що вовкалаки і зараз можуть сустракатися? Ну, я про зараз не буду говорить, не буду палохаць. Я веру ў тое, што мы вельмі мала ведаем тых магчымасцей, якія былі ў нашых продкаў. Таму што калі ты мог ператварыцца нават у птушку ці у нейкага іншага звера, гэта ж усё магло б спатрэбіцца, калі была нейкая вайна. Разумееш? І ты мог схавацца, мог не перашкоджаць нікому, так? Ну, конечно. І ну, вось іншае ёсць паданне, калі дзед у лесе збіраў грыбы і ўбачыў, што ў пень уваткнулі нажы. 5 ножей было. 4 лапы, 5 хвост. Бачыш як? Бяжыць воўк праз мост, 4 лапы, 5 хвост. І яму вельмі спадабаўся нож. Ён толькі яго выняў і пачуў, што нехта ляціць, і вые, ён схаваўся. А прыйшоў пераварацень, і ён зноў пераскочыў, перакуліўся праз гэтыя ножы. І адна нага, ён ператварыўся ў чалавека, адна нага засталася воўчая. І ён пачаў выйти, пачаў шукаць, дзе той нож 5.
Так яго і не знайшоў. Чалавек з гэтым ножом вось па легендзе ці па казцы ён потым не жыў. Это старая нейкая легенда такая? Ну так, іх даволі шмат, яны розныя. Таму, калі бачыш, трэба гэта зрабіць, трэба шукаць такое месца глухое, каб нікога не было. Потым, мне здаецца, што трэба ведаць нейкі тэкст або замову, каб у іншы свет перайсці. Каб ты мог вярнуцца, разумееш? Ну так. Таму я кажу, што я ў гэта веру. І відаць, што, можа быць, нашы ваяры ў свой час, калі былі нейкія такія войны, Ну, гэта вы, напэўна, як без аўтамата як Калашнікава. у Сеславы Чарадзея, там все Ну, так абярнуўся тым. Мне здаецца, што да яго таксама была магчымасць у нашых продкаў мець нейкія здольнасці, пра якія мы толькі сёння здагадваемся. Таму што, зараз рыхтуюць сучаснага ваяра, які можа, прабачце, пасля смерці яшчэ там 3 гадзіны ці 3 дні ваяваць, ляжаць. Ёсць такія, будзем казаць, эксперыменты. Але мне здаецца, яны былі яшчэ ў старадаўнія часы. Людзі маглі, калі патрэбна гэта было, менавіта ператварыцца ў некага звера, напалохаць, або нейкай птушачкай прыляцець паслухаць інфармацыю, прыляцець вярнуцца зноў. Ну, можа быць. Так, зараз я прыбяруся, і нам трэба зараз, ведаеце, што зрабіць? Трэба пачысціць, нарэзаць яблычак, таму што ён у нас пойдзе ўнутр рулеціка. Добра. А адзін дзед ведае, што распавядаў. Ён мне казаў так, што калі сустрэнеш ваўкалака, не трэба баяцца, але ты павінен мець пояс, або посцілку, або рушнік. І тады накрываеш ваўка, і ён можа зноў ператварыцца ў чалавека. А калі ты бачыш, што ляціць цэлая зграя, але тут як не баяцца, калі ляціць цэлая зграя, то трэба ўзяць скрыпачку, сыграць вясельны марш, або заспяваць вясельную песню. І тады зграя, што тебе не будзе чапаць. Іван Іванович, нейкая засада атрымліваецца. Па-першае, я не сустракаў яшчэ людзей, які ў лес ходзяць з рушніком. Гэта раз. Па-другое... Але пояс можа быць? Можа быць. Рамяшок, звычайна, ўжо зараз, рэмень, да і ўсё. Потым, яшчэ і на скрыпачцы сыграй. Так. Тоже, выбачайце, далёка не кожны зможа. А яшчэ і ведаць вясельны нейкі марш. Та хоць песню якую са страху заспяваць. А калі раптам не ваўкалака звычайны, гэты самы звычайны воўк і супраць яго з рушніком. І скрыпачкай. І са скрыпачкай, да. Тады скрыпачка павінна страляць. Хіба што так. Толькі так, да. Але калі мы, слухай, збіраем інфармацыю, сустракаемся са старымі людзьмі, яны, можа, што таксама і прыдумляюць, хто іх ведае. Усе ж фантазёры. Таму што мы сёння бачылі даволі шмат фільмаў пра ваўкалакаў і гэтак далей, як гэта ўсё жудасна адбываецца. А мне больш даспадобы, калі гэта была магчымасць мужчынская або жаночая у свой час ператварыцца ў нейкую істоту. Это ж не толькі, яны ж маглі не толькі быць, я ўжо казаў, птушкай ці ваўком. Мядзведзь можа быць. Нават свойская жывёла. Гэта, відаць, залежала ад таго моманту, які патрэбен быў. Якая істота табе патрэбна была ў гэты час. Таму пераварацень гэта які перавярнуўся і стаў іншым. Прыйшоў у іншы свет і вярнуўся з іншага света ў іншым абліччы. Дзіва дзіўнае распавядаеце. Так, а я зараз буду дзіва дзіўнае рабіць. Што будзеш рабіць? Глядзіце, кожны кавалачак мы павінны што? Пасаліць. Пасаліць. Потым без солі няма долі. Паперчыць. О! Усё ведае, Іван Іванович. Потым, што робім, Іван Іванович? Глядзіце, у мяне ёсць што? Гарчыца. Гарчыца. Чайную лыжачку гарчыцы на кожны кавалак. Расцираем. Ось так. Ёсць. Наступная ваша здагадка, што пойдзе? Хрен. Не! Сала. Бекончик у дадзеным выпадку такі. Вяндліна. І наступная? Яблык. О! Яблычак. Здагадаўся. А вось зараз ужо хрен. І хрен мы кладзем побач з яблычкам. Вось так.
Гэтыя перадачы трэба, відаць, глядзець тым людзям, якія маюць даволі шмат часу. Таму што бекон можна з'есть так, яблычка можна з'есть так. да. І все это хренам яшчэ, да? Ну, а потым Так, глядзіце, што робім далей. Далей мы Рулет. скручваем вось такі рулет. І што нам яшчэ трэба зрабіць, Іван Іванович? праткнуць яго. Не трэба яго пратыкаць. А што, завязаць салам? Завярнуць. Вось А, так. яно потым сцісне. Это разумееце, я ж думаў, што можна зрабіць без бекона. Але наш рэжысёр Максім Палейка, ён такі фанат бекона, што ён адмовіўся проста здымаць. Я просто ўжо так жаласлівую песню зараз заспяваю. Да. Максім прымусіў бяжаць тут, некуды ехаць, шукае, кажа, бекон, бо перадача не выйдзе. Ну вось, бачыце, все, бекон ёсць, все будзе добра. Перадача выйдзе. Так, робім тое самае, галоўнае самому не забыцца, што рабіць. А, о, лес не забыўся пасаліць. Пасаліць перчыком. Так. А вось Гарчычка. хацеў спытаць, ну, музыкі таксама, калі, напрыклад, граюць, яны у нейкі стан, будзем казаць, пападаюць, чи пераходзяць некую мяжу. Ну, мы ўжо казалі, ёсць медытацыя, такое слово вельмі папулярнае. А мне здаецца, гэта нейкі такі стан душы, таму што тыя людзі, якія займаюцца творчасцю, яны, калі працуюць, быццам бы вакол нікога няма. А вось калі ты ў хаце, напрыклад, рыхтуеш штосьці, ці ўключаны тэлевізор, ці робіць радыё, ці размаўляеш ты з жонкай, з дзецьмі, што адбываецца, калі ты на кухні? Ну, па-першае, я хочу сказаць, што я, калі гатую, я люблю на кухні знаходзіцца адзін. Вось. Ну, канешне, часам сын нешта просіць там прыгатаваць, ці ён сам любіць гатаваць, і мы гатуем разам з ім. Ну, гэта час ад часу здараецца такое. А так я люблю быць адзін, і звычайна мне ці музыка грае, ці я ўжо неяк казаў, што я люблю паставіць нейкія дзіцячыя фільмы. Я казаў ужо там «Госці з будучыні». Это самае то. Так, зноў кавалачак бекона. Але ніякіх страшных фільмаў не... Не, я іх і так не гляджу. Ага. Я не аматар, не люблю гэтыя ўсе жахі. Так, мы іх зараз плотненько. Так. Пасаліць, папярчыць. Запамінайце, так? Спачатку мяса адбілі, пасалілі, папярчылі, змазалі гарчыцай, паклалі кавалачак бекона. Яблычка. Так, скрылёчак яблычка і хрен на яблычка. Так, Мне так атрымліваецца таксама, калі я на ранку ўстаю вельмі рана, штосьці рыхтую дзеткам, там нават бліны, я адзін, яны яшчэ спяць. А калі ўжо працую, напрыклад, з кнігамі або з нейкімі матэрыяламі сваімі, то это 3:30, 4 до 6. Пакуль усе спяць. Сплю мала. Нават прыязджаю ў Віцебск і ў хатэліку зноў сплю мала. Усё ў працы. Не, здаецца, хтосьці б сказаў, ой, чаму ж не паспаць прыехаць, а калі ўжо ты прывык, то як ты себе можаш заставіць такая звычка. спаць? Звычка? Я таксама не магу спаць доўга, вельмі. Та не валяцца яшчэ, кажа, вот паваляйся. Паваляцца. Ну, Не атрымліваецца. атрымліваецца у меня Калі такое стаміўся. некалькі разоў на год. Калі стаміўся, то не, бекон. О, Іванович, правяраў вас. Ці Ну, запомніў. гэта просто мой кавалачак. Так, хренчику. Сюди. Ну, пригожа атрымліваецца, правда? Ну так. Хто хоча, хто жадае, хто фанат бекона, можа завярнуць, канешне, не ў адзін кавалачак. Можна І ў другую руку ўзяць яшчэ кавалачак. Прыкуску. Так. Так. І у нас яшчэ засталося. Сёння некае свята. Па 2 кавалкі, а то і па 3, здаецца, будзе. Трэба наварганіць. Наварганіць.
Бекончик. Яблочек. Хрен. П'ять. І шостий. Шостий недзе там примайструємо так само. Збоку. Збоку, да. Збоку припеку. Збоку. Припеку для припеку. Так, ось. Все, апошній у нас рулет. Хоп, худенько, ось так. Раз. Раз. Так, бекончик. Я забув спитати, ти Яблучко. щось і доливаєш, олію, ці води А сюди? зараз буде. Соус. Ні. Зараз покажу. Ага. Бо так згорить. Конечно, згорить. Куди ж подінеться? Шансів нема. Так, а давайте ось гэты 2 рази кульнем. Я ведаю для кого. Ну, уже все здогадалися для кого. Так, ми ось гэтай посунем. Посунем. Ось сюди ми його запхнем. Хай уже наїсться гэтага бекона. Так, ми це приберемо. Зараз. Так, і, Іван Іванович, ви запитувалися, Так. чим? Слухайте, ну гэты кавалачок, ну що, ну так само треба некуди, правда? Давайте ми його ось так сюди. Оп. О. Вяршки О, наші. відомі. Вяршки, сябри. Ось наші. Ой, палі. Ой! Оу! Пригожа. Що робимо? Млечний путь. Так, ну і досить. І глядите, ось ті яблуки, що у нас зосталися. Хотів сказати, запечи їх. Ми так само сюди у вяршки. Ну і м'ясо. пригожить, і дать так Так, само. ну так, конечно, они смак дадут свой и сок, и смак. Вот так мы поміж рулетами сюда запихаем все это. Будет пригожость. А возьми мои клопоточки, Невероятная. возьми мои клопоточки, своему коню под копоточки. А возьми ты мою тугу, а возьми ты мою тугу, своему конику под пругу. А возьми ты мою гора, а возьми ты мою гора, завязи ты в чисто поле. Доиграли? Копыта козы, быка. Наперед, Иван Иванович. Можете О. вы ставить. Ну, бог. Ну давайте, я поставлю, а вы, як завжди, там нечто йому некие Нашепчете. напутственные слова. С Богом. Все, поехали. Все. Я думаю, вже з музикою І зроблено. пішло. Чекають, знову Под чекають. 200 градусов. Ну, я думаю, что хвилин 40 докладно. Ну что ж, наши рулеты. Так, Иван Иванович, аккуратно гусли. Я за их боюсь. Не бойся. Не бойся, а коли раптом ляснется на их. Недорого. Ага. Розберемося. Ежи и возьмете, не? Ні. Не, ну, значит, это дорого. Давайте. Вы подуйте капостыло. Ага. Давайте. Давайте уже приступать. Тримайте. Так, ну, може ваш з двойним беконом, во, і режисерський. Так. Ножа не дав. Так, Почну з яблучка. Що ж зробиш? давайте з яблучка, коли хочете. Я почну одразу з м'яска. Я думаю, там все гаряче буде, Іван Іванович. Угу. Але повинен відчуватися смак яблука і хрена.
Ну і бікона, вядома. Зараз і яблук, і не яблук. Яблук не яблук. У вершках і У вершках і з м'ясом. з м'ясом. Машна, то дай мені ножа. А я що, не дав? Ні. Тому я і починав з яблука. Так що ж ви? Ну я сказав тобі, але ти вже кинувся одразу робити. Спроби. Я так само виражу собі кавалочок. Де я його виражу? Ой, ну, Яблук відчувається докладно. яблук вельми смачний тримався. Не ведаю, як м'ясо, а яблук доволі смачний. Яблук відчувається і яблук з хреном. Як завжди, для мене було нечаканності, коли ми, я вже казав, робили рибу. Наколькі гэта было смачна. Зараз другая нечаканасць, тому що так само хрен робіцца вельмі пяшчотным, калі ў яго, да? Клас. Ну я уже пакуль буду фукаць. Давайте будем развітвацца. Сябры, з вами былі Іван Кірчук. Сержук Марков. Вам смачна есці, усяго добрага, да сустрэчы. До Пакуль. зустрічі.